Як прадпрыемства можа павысіць эфектыўнасць выкарыстання рэсурсаў і знізіць вытворчыя страты – адно з актуальных пытанняў на парадку дня семінара. Эксперты і удзельнікі сустрэчы, эколагі і эканамісты ставілі задачы азнаямлення з сучаснай методыкай ацэнкі выкарыстання рэсурсаў на прадпрыемствах, а таксама з магчымасцямі рэалізацыі праекта «Эканоміка замкненага цыкла і новыя магчымасці росту ў нашай краіне». Развитие экономики замкнутого цикла и в целом, значит, увеличение ресурсоэффективности, энергоэффективности предприятий – это наиболее насущная проблема в целом экономики Республики Беларусь. Вот эти направления развития, это основные, которые, вот я которые назвал, они, то есть это основной путь фактически увеличения эффективности, экономической эффективности, в первую очередь, работы предприятий Республики Беларусь. То есть это наиболее такой, наименее затратный и наиболее дающий положительный эффект путь улучшения в целом конкурентоспособности наших предприятий, экономики в целом. На семінары адзначылі, пераход да эканомікі замкнёнага цыкла мае шэраг станоўчых вынікаў. Так, на ўзроўні прадпрыемства выгоды ад укаранення такой мадэлі як мінімум у зніжэнні матэрыяльных выдаткаў на вытворчасць прадукцыі. Экономика замкнутого цикла – это не означает, что мы стараемся предложить или внедрить какой-то новый тип экономики. Нет, это экономика, которую ведет предприятие, но мы призываем и пытаемся показать, что экономика состоит не только из технологий и продукции. Экономика состоит из ресурсов, которые предприятие потребляет для того, чтобы выпускать эту продукцию. У эканоміцы замкнёнага цыкла вырабы і матэрыялы выкарыстоўваюцца на працягу некалькіх цыклаў. Гэта шматбаковая методыка, якую неабходна будзе даследаваць і, магчыма, паспрабаваць укараніць у нашым рэгіёне. Анастасія Цыкун, Уладзімір Казакоў, тэлерадыёкампанія «Брэст».